Вось тут папраўлю. Так, здаецца, ўсё. Добры вечар, дзяўчынкі і хлопчыкі. Я тут падумала, а ці не зрабіць сабе гняздо? Добра, мусіць, птушачкам у ім жывецца. І вось што ў мяне атрымалася. Здорава, праўда? Ой, толькі вось тут яшчэ перашкаджае. Ой, прывітанне, сябры. А я што, першы прыйшоў? Ну, пакуль усіх чакаю, прылягу. О, вось сюды. Ой, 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 Хто тут? Ой, Яна, ты чаго мяне палохаеш? Я? Гэта ты мяне палохаеш? Сяджу сабе ціханька ў гняздзе, а тут нехта плюх. Я думала, слон. Слон? Не, я не слон. А чаму ў гняздзе? Ты ў каго гуляеш? А, я птушачка. Вось чуў? Піў-піў, піў-піў, піў-піў. Ты так не можаш. Падумаеш, і што, што не магу? Затое з нас дваіх сапраўдная птушка я. Калі ты птушка, дзе ў цябе гняздо? А? Ну, пакуль няма. А ў мяне ёсць ба. Ха, яно болей да бярлогі падобна. А гэта таму, што ў кожнай птушкі свае гнёзды. Ёсць гняздзечкі, сплеценыя з травы, ёсць з галінак, а бываюць, як у ластавак, нават з гліны злепленыя. І кожная птушка будуе іх па-свойму. Галоўнае, не як выглядае гняздо, а каб у ім было надзейна, цёпла і утульна. Так, значыцца. Так. Ну, добра, а ты затое, о, лятаць не ўмееш. А сапраўдныя птушкі ўмеюць. А я як страус ці пінгвін. Не, лепей як страус. Яны ж не лятаюць, хоць і птушкі. Ну, сапраўды. А як цябе тады завуць? Завуць мяне. Так, ну? А, птушачка лісуха. Прыгожа, праўда? Я лепей прамаўчу. І што, зручна табе ў гняздзечку, птушачка лісуха? Вельмі. Толькі мне надакучыла сядзець на адным месцы. Я на кухню зернікі падзяўбу і вярнуся хутка. Піў-піў, чуў-чуў, піў-піў-піў. Ну-ну, падзяўбі, падзяўбі. І што гэта яна тут пабудавала? Паглядзім, паглядзім і паспрабуем. А што, нічога, зручненька. Піў-піў-піў-піў-піў. А вось і я падсілкавалася. Буслік. А дзе ён? Няма? Ну, я тады назад у сваё гняздзечка. Ай, ой, ой. Ай, Буслік! Яна, а ты чаму так хутка вярнулася? Па-першае, сёння я не Яна, а птушка лісуха, забыў. А па-другую, гэта маё гняздо. Вызваліце жыўплошчу. Ну, прабач, я толькі паспрабаваў, хацеў праверыць, ці зручнае яно, ці правільна ты яго пабудавала. Сам сабе гняздо будуй і правярай, няма чаго на чужыя квапіцца. І пабудую. Яшчэ лепшае, чым у цябе. Скнара. Гэта мы яшчэ паглядзім. І паглядзім, і паглядзім. Ну і ідзі сабе. Бач ты, чужое гняздо заняць хацеў. Піў-піў, піў-піў. Добры вечар, сябры. Прабачце, калі ласка, за спазненне. Прывітанне, феечка. А што я прапусціла? Усё, я гняздзечка пабудавала. Во. Піў-піў, Клас. піў-піў. І цяпер я птушачка. Ну ты адна. Я сапраўдная птушачка. Буслічак, Ой, што з табой здарылася? я проста хацеў, ой, гняздо зрабіць лепшае, чым у Яны. А ператварыўся у вусеня. Ха-ха. Разблытайце мяне, калі ласка, феечка. Зараз, зараз, хвілінку. О, заставайся лепей так. Я. Яшчэ крыху, і ты з вусеня ператворышся ў матылька. Вось новы від будзе. Буслікус гігантыкус. Здзекуюся. Ну, Яна. Усё, вызваліла? Ой, буслікус гігантыкус. Ляці, ляці. Сама ты гігантыкус. Я проста буслік, які яшчэ не навучыўся гнёзды будаваць, але я навучуся абавязкова. Вядома, навучышся. Мы не сумняваемся. А давайце лепш не сварыцца, а разам пагуляем. О, давайце. А ў што? А мы будзем паказваць розных птушак, і трэба здагадацца, хто гэта. Ой, здорава! Сапраўдная птушыная вечарына атрымаецца. Чур я першы. Ну, я першы. Ага. Кукарэку. Кукарэку. Ну, хто гэта? Буслік, ты талент. Ну як тут не здагадацца? Гэта певень. Правільна. Цяпер вы, феечка. Я. Ку-ку. Ку-ку. Зязюля, зязюля! А колькі нас у гэтым пакойчыку, га? Ку-ку. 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 Правільна, трое! Яна, а зараз твая чарга паказваць птушачку. Каго ж вам загадаць? Дайце падумаць. Зараз мяне пакажа. А, ведаю! Ну? Так, чык-чырык, чык-чырык, чык-чырык. Дык гэта ж чыста верабейка. Так і ёсць. Цяпер зноў твая чарга, Буслік. Здзіві нас. Ой, а чым жа вас здзівіць? Ну, хочаце, я таксама верабейкам пачырыкаю. Чык-чырык, чык-чырык, чырык-чырык. Гэта шыкоўна, але мы чакаем іншага. Ага. Каго ж яшчэ паказаць? Ну, карр. О, не-не-не, і гэта не тое. Тады, можа, Не-не-не-не-не. гаў? Не. Му, бе, коко. Чаго ж вы ад мяне хочаце? Мультфільм. А, так бы адразу і сказалі. Глядзім. Піў-піў. Ну што, час класціся спаць? Цур я у сваім гняздзечку. І я. Ну не, трэба адпачываць у ложачках. Таму хуценька развітайцеся з гледачамі. Ну, добра. Да пабачэння, дзяўчынкі і хлопчыкі. Піў. Бывайце, сябры. Добрай ночы і чароўных сноў. Доўгі дзень, цёплы дзень адплывае за аблокі. Сіні цень, сонны цень адпаўзае ў кут далёкі. Збеглі зайкі ўсе ў лясы, змоўклі птушак галасы. І буслы ў гняздо схавалі свае доўгія насы. Баю-бай, баю-бай, вачаняты закрывай. Баю-бай.